У гарнізонным храме святого Миколая Цудотворцы ў Брэскай крэпасці шматлюдна. Свята Вадогрышча – адно з самых старажытных хрысціянскіх, і праваслаўныя вернікі ставяцца да яго з асаблівым натхненнем, бо хрышчэнне Гасподне нагадвае і аб іх уласным хрышчэнні і дазваляе глыбей асэнсаваць значэнне гэтай таямніцы. Свята называецца яшчэ і богаз'яўленнем, бо, як сведчыць святое Евангелие, калі Ісус Христос хрысціўся у рацэ Іардан, на яго зышоў Святы Дух у выглядзе голуба. Кульмінацыя ўрачыстага богаслужэння – вялікае асвячэнне вады. Хрэсным ходам свяшчэннаслужыцелі і прыхаджане ідуць да ракі, каб асвяціць яе воды. Вада і крыж як сімвалы сілы і ачышчэння ад грахоў і ўспаміны пра хрышчэнне Ісуса Хрыста у рацэ Іардан. Традиция освящать воду напоминает нам, во-первых, о том, что совершилось об этом евангельском событии, что Господь сделал ради нашего спасения, а во-вторых, вот это окунание в купели напоминает каждому человеку о том, что он христианин, что когда-то он был крещен во имя Отца и Сына и Святого Духа. Як заўсёды, шмат жадаючых акунуцца ў хрышчэнскую купель, у якой кожны праваслаўны чалавек бачыць свой маленькі Іардан. Просто прелестно. С праздник сегодня великолепно, ощущение замечательное, все здорово. Выходишь с воды, как заново родившись, можно сказать, то есть легко. Соединиться, вы понимаете, с Богом. Мы пришли на Иордан, все люди здесь, кто предстоящие, они же чают движение воды, поэтому это же благодать. Для тых, хто штогод акунаецца на Вадогрышча, сіламі вайскоўцаў і супрацоўнікаў МНС падрыхтавана спецыяльная пляцоўка. У палацы можна пераапрануцца і сагрэцца. Побач вогнішча і гарачы чай. Вайскоўцы і самі ў ліку першых, хто акунаецца ў хрышчэнскую купель. Военнослужащих всегда олицетворялась сила воли, крепость духа, стремление к лучшему. И окунание в прорубь на крещение стало хорошей, доброй духовной традицией. Людзі вераць у тое, што вада, асвечаная ў хрышчэнні, валодае асаблівай сілай і з'яўляецца гаючай. Менавіта таму тысячы праваслаўных вернікаў ідуць у храм, каб набраць асвячонай воды. Набираем вот водичку, и она целый год у нас хранится. Как хранится? Мы ее пьем, естественно. Можно даже квартиру осветить, побрызгать. Помогает. Вера всегда должна быть. Без веры никуда. Вера во всем должна быть. Только тогда будет счастье, будет удача, будет порядок в семье, в доме, в жизни. Здзяйсняючы абрады з хрышчэнскай вадой, галоўнае не забываць, што святая вада здольна дапамагаць толькі тады, калі мы самі здольны змяніць сябе да лепшага, пазбаўляючыся ад грахоў. Людмила Салзина, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».